Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. 16 траўня лейтенант і інспектор ДАІ Яўген Патапович з Магілёва даслаў па вайберы паведамленне сваім калегам. Тэрмінова «Чорная Волга», 3 цыганы, рэгістрацыйны знак расійскі. Праз некалькі гадзінаў цела лейтенанта знайшлі у лесе. Ён быў мёртвы. Ці чакалі вы, што вось гэта паведамленне стане нагодай для таго, каб зладзіць масавыя затрыманні цыганоў у Магілёве? І ўвогуле, наколькі гэта ўсё законна, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта кіраўнік беларускага хельсінскага камітэта Олег Гулак і юрыст праваабарончага цэнтра «Вясна» Валянцін Стэфанович. Вось з гэтага пытання я і пачну, можа быць, адразу да вас. От гэта паведамленне, яно прыйшло, адразу фактычна яно было агучана па сацыяльных сетках. Ці можна было чакаць, што ўжо ноччу зладзяць супрацоўнікі сілавых структур такое вось затрыманне масавае цыганоў у пасёлку Чапаеўскі, непадалёк у мікрараёне Чапаеўскі ў Магілёве? Ну, маючы даволі вялікі досвед працы з падобнымі праблемамі, то нічога дзіўнага не адбылося. Я маю на ўвазе з гэтымі затрыманнямі. Бо адразу, як толькі пайшла гэта інфармацыя, прагучала вот такая фармулёўка смс-паведамлення ці вайбер-паведамлення, першая рэакцыя моя была, конечно, зараз пачнецца. Ну і яно і пачалося. І тут адразу накладаецца два моманта. Адзін момант — гэта перадузятасць у адносінах да народнасці рома, да цыганоў, которая была і існуе і ў грамадскай думцы, і ў дзеяннях праваахоўных органаў, і ў іх падыходах. Таксама і гэта логіка закінуць шырока сеці па гарячых слядах і часам не разбіраючыся з працэдурамі, гэта таксама не першы раз мы бачым у дзейнасці праваахоўных органаў. Тут я магу згадаць справу нашага актывіста з Астраўца Івана Крука, который у свой час яшчэ займаўся падобнымі выпадкамі там. Вось. Так што, на жаль, нічога дзіўнага мы не пабачылі. Можа быць, такога маштабу было, маштаб пераўзышоў былую практыку, так. А сама логіка, яна развівалася ў прадказальным накірунку. Ну, гаспадар Олег, вось такі цынік даўно ў гэтай сістэме. Валентин, можа быць, вы, як чалавек яшчэ не атручаны цынізмам... Атручаны. Вот вы чакалі, што будзе менавіта такое імгненная рэакцыя і такое, не ведаю, наколькі гэта праўда ці не, але паводле паведамленняў і сцверджанняў саміх магілёўскіх цыганоў, што дзесяткі чалавек былі затрыманыя, прычым даволі такім брутальным чынам. Ну, я пагаджуся, што, напэўна, чакаць, што аператыўна-вышуковыя мерапрыемствы будуць адбывацца сярод дыяспары цыганаў у Беларусі, то, відаць, оно напрошвалася, такая логіка. Але я згодны, што такіх маштабных памераў, хіба, можа быць, калісьці рэйды нейкія рабіліся, але не былі настолькі, медыйнымі. І тут трэба сказаць, што дзякуючы працы незалежных сродкаў масавай інфармацыі, это стала вядома вельмі шырока, то, што адбывалася ў Магілёве, што таксама рабілася ў іншых гарадах, таму што ёсць інфармацыя, што такога кшталту затрыманні адбываліся не толькі ў Магілёве, але ў Менску і Віцебску. І это, канешне, абсалютна недапушчальна, і гэта
выклікае нашу вельмі сур'ёзную занепакоенасць. Але я абсалютна згодны, што, на жаль, гэта вось квінтэсенцыя той сітуацыі, якую мы маем з прадстаўнікамі гэтай нацыянальнай меншыні. Гэта, з аднаго боку, негатыўныя стэрэатыпы, якія вельмі распаўсюджаныя ў беларускім грамадстве, дачыненні да іх, і таксама прафіліраванне па нацыянальнай прыкмеце ў дачыненні менавіта да гэтай нацыянальнай групы, якая практыкуецца праваахоўнымі органамі. Все это разам спрацавала, і меня асабліва засмуціла рэакцыя беларускага грамадства на то, што адбывалася, таму што шмат хто это падтрымліваў, лічыў, што так это і трэба, яны там робяць тое і сёе, яны все кепскія, яны гандлююць наркотыкамі, яны не працуюць, яшчэ там нешта робяць, то давайте вось іх там, так сказать, пашрысцім. Это вельмі сумна, таму што вот таким вот, скажем, в такой ситуации при пэўных нейкіх іншых абставінах маглі здарыцца там і пагромы, напрыклад, нейкія там на нацыянальнай глебе. Вы ведаеце, тут я б дадаў, што вастрынік пытання дадала, конечно, то, што ахвярай стаў супрацоўнік міліцыі, і тут як бы органы міліцыі відавочна, якщо з гэтага вельмі актыўна дзейнічалі і не звярталі ўвагу на патрабаванні закона часам. Але з іншага боку, калі б спрагназаваць больш нейкія жорсткія варыянты падзею, да, калі б там ахвярай стала дзіцё нейкае там, і нават калі б яны сапраўды датычныя былі да яго прадстаўнікі гэтай нацыянальнасці. Ну, это яшчэ больш на грамадства. Это на грамадства, напрыклад, это еще больш бы спрацавала. І рэакцыя могла быць яшчэ больш непрадказальная. І все прадстаўнікі гэтай нацыянальнасці былі б абвешчаны вінаватымі ў гэтым злачынстве. Так. Ведаеце, не далей як учора я размаўляў з адным дастаткова вядомым чалавекам, былым супрацоўнікам праваахоўных органаў, і спытаўся ў яго, вот не пад запіс, правда, яго стаўленне да вот такой дзеянні міліцыі ў дачыненні да цыганоў, і ён кажа, што ну, давайте глядзець шчыра на гэтыя рэчы. Яны ж вось нідзе не працуюць, нічым не займаюцца, толькі нейкія там падазрэнні, што яны там хто наркотыкамі гандлюе, хто вось гэтыя варажбой займаецца, а жывуць недрэнна, за што яны жывуць. Людзі, якія там не цыганы побач з імі жывуць, постоянно насцярожаныя, баяцца такіх суседзяў. І, маўляў, такія рэйды, яны толькі прымусяць іх сцішыцца і хай часова, але палепшыць сітуацыю маральную, а то, можа, і крымінальную вот у тым асяродку, дзе жывуць і цыганы, і іншыя нацыянальнасці. Вот это дастаўленне просто грамадства. Вот наколькі гэта сапраўды сур'ёзная праблема, такое стаўленне? Ну, гэта якраз падкрэслівае, што нават у шырокім грамадстве, а вот той прыклад, што вы прывялі, гэта сведчыць аб тым, што і ў канкрэтных прадстаўнікоў праваахоўных органаў проста, прабачце, ў галаве каша. И думать сур'ёзна про тую праблему, которая ёсць з гэтым этнасам, з гэтай групай людзей. Просто людзі не хочуць думаць і думаць падыходзіць адказна. Таму што, канешне, мы можам гаварыць пра то, што гэтыя людзі, прадстаўнікі гэтай нацыянальнасці там бываюць злачынцамі, а дзе не бывае. Это одно. Другое, калі мы хочам, каб гэтага было менш, то з людзьмі трэба працаваць. Калі ў людзей няма адукацыі, калі ў людзей няма магчымасці нармальна працаваць, калі іх нідзе не бяруць на тую працу, дзе можна зарабляць нейкія прыстойныя грошы, то што мы самі іх штурхаем на розныя незаконныя дзеянні. Нехта, і, знаете, казаць, што яны там добра жывуць, мы зараз працуем з гэтай праблемай. Вот недавно наши калегі ездзілі ў Гомель, там працавалі з абшчынай. Ну, я просто паглядзеў тыя фотаздымкі, у якіх умовах людзі жывуць. Это жах часам. Конечно, ёсць розныя, но это у любой групе прафесійнай, этнічнай, сацыяльнай ёсць розныя багатыя, бедныя, чэсныя і злодзеі. Вось. І вот это вот это уже отпрацаванная правами человека, отпрацаванная гістарычным досведам чалавецтва, не побоюсь этого слова, отпрацаванная логика падыхода.
не трэба заганяць, не трэба ствараць вот гэтых ярлыкоў, не трэба вешаць на нейкі этнас, на нейкую групу ярлык, што яны такія. Вот недавно у Бресте был судовый процесс про распаливание ворожести. Человека, который зарезал как раз, нанес одного насмерть, одного порезал, как раз представников Рома. Его судили за по артикуле, связанным с распаливанием ворожести. Ну, тое, што зробіцца, это тое ж самае распальванне варожасці. Грамадства атрымлівае такія эмацыйныя укіды, што вот гэта людзі, которым не месца ў нашым грамадстве. Не тое, што з імі трэба працаваць, ім трэба дапамагаць, іх трэба дапамагаць, іх сацыялізаваць і уключаць у жыццё. А вот яны такія. Мы ж толькі правакуем всякие, у тым ліку, крымінальныя захады супраць гэтых людзей. Пакуль не будзем кранаць такія, як кажуць, высокія матэрыі, як правы чалавека і міжнародныя нейкія там дакументы, калі казаць пра вот саму сітуацыю, гэта затрыманне, вот прагучала такая фраза, што нават падчас вот гэтых затрыманняў былі парушаны пэўныя законы. Вот что было, калі браць вот чисто беларускія законы, якія былі парушаны падчас вот гэтых дзеянняў у ноч з 16 на 17? Ну, я асабіста лічу, што гэта былі незаконныя затрыманні, што гэта былі затрыманні адвольныя. Па адной простай прычыне, што все падставы для затрымання па ўзнікшым падозренні яны сфармуляваныя ў крымінальна-працэсуальным кодексе. То есть, калі, напрыклад, сведкі непасрэдна ўкажуць на асобу, якая здзейсніла злачынства, на яе вопратцы, там, ці ў жытле, там яшчэ недзе будуць знойдзены нейкія прадметы, якія сведчаць аб дачыненні чалавека да злачынства, калі ён намагаўся схавацца ад органаў следства там непасрэдна, то есть і т.д. і так далей. То есть у дзеяннях гэтых людзей гэтага нічога не было. То есть там затрыманні адбываліся па простаму прынцыпу. Тое, што нам належыць да гэтай нацыянальнай групы. Іх затрымалі ў хаце, ніякай інфармацыі пра тое, што іх нехта там дзесьці бачыў, не было. І, то есть, які статус гэтага чалавека? Ён затрымліваецца як падазраваны, допустим. Але следчы камітэт нам заяўляе, што ў якасці падазраваных ніхто з іх не затрымліваўся. Фармальна не затрымліваўся, таму што не было падставы для затрымання в якасці падазраваных, таму іх затрымалі як асобу, у дачыненні да якіх распачаты адміністратыўны працэс. Это любімая штука нашых праваахоўных органаў. Калі чалавека немагчыма затрымаць як падазраванага на 3 сутак у межах крымінальнага працэса, крымінальна-працэсуальнага кодекса, з усімі вытекаючымі гарантамі, адваката з моманту затрымання, яшчэ шмат чаго, то яго затрымліваюць як асобу, якая здзейсніла адміністратыўнае правапарушэнне, дробнае хуліганства. Фактично, одно парушэнне хаваюць яшчэ адным парушэннем. Яшчэ адным парушэннем, таму што рэальна ніякага правапарушэння не было. Што ўсе цыганы гэтыя затрыманыя адначасова, все 50 чалавек залаяліся матам или пачалі спраўляць нужду ў непаложаным месцы, ці што? Я ўпэўнены, што ніякіх судоў не будзе, і ніякіх санкцый ніхто з іх не атрымае, таму што это была проста падстава іх ізаляцыі для допыту ў іх незразумела ў якім статусе. Ці то сведкаў, ці то падазраваных. Это проста парушэнне на парушэнне. І для мяне, напрыклад, дзіўна, куды глядзяць органы, якія ажыццяўляюць нагляд за законнасцю у нас в краіне, дзе нашы органы прокуратуры слаўныя былі, дзе прокурор Магілёўскай обласці быў. Ну, это просто вопиющие некие моменты. Мы перервемся на невеличкую паузу. Я нагадаю, что разом с моими гостями у студии, правооборонцами Олегом Гулаком и Валентином Стефановичем, мы обмярковываем ситуацию с затрыманнями цыганов 16-17 травня у Могилеве. Дмитрий Лукашук працуе у студии, это сумесны стрим Еврорадио и Е-прамовы. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю ў студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі.
Новы амбасадар России в Беларусі Дмітрий Мезенцаў, які заменіць Михаила Бабіча, прыедзе ў Мінск ужо менш чым праз 2 тыдні. Пра гэта палітык заявіў журналістам 21 траўня. Адразу пасля складання паўнамоцтва, якое мяркуецца 29 траўня, я лечу ў Мінск. Цытуе Мезенцава Інтэрфакс. Ён збіраецца прыляцець 2 чэрвеня, магчыма, з'явіцца і раней. Беларусі спатрэбіцца яшчэ каля месяца, каб падлічыць канчатковую шкоду ад паступлення па нафтаправодзе атрутнай расійскай нафты. Пра гэта заявіў пасля эканамічнай нарады ў Лукашэнкі прэм'ер-міністр Беларусі Сергей Румас. Сёння рана казаць пра нейкія канкрэтныя лічбы, бо гэта працяглы працэс. Я нагадаю, што праблемы пачаліся 20 красавіка. Беларусь заявіла, што нафта з Расіі паступае з высокім утрыманнем хлорарганікі. На мазырскім НПЗ запсавалася дарагое абсталяванне, ад паставак неякаснай расійскай нафты адмовіліся Украіна, Славакія, Нямецчына ды Польшча. Следчы камітэт змяніў меру стрымання галоўнаму анестэзіёлагу-рэаніматолагу Беларусі Александру Дзядзько, затрыманаму 15 траўня па падазрэнні ў атрыманні хабару. Заслужаны ўрач адпушчаны на волю пад асабістае паручальніцтва. Расследаванне крымінальнай справы ў дачыненні да яго працягваецца. Пра гэта 21 траўня паведамляе Юлія Ганчарова, афіцыйная прадстаўніца следчага камітэта. БПС Сбербанк запускае сервіс аплаты праезду банкаўскімі картамі і ў наземным транспарце Мінску. Ад 23 траўня ў тэставым рэжыме аплата з дапамогай банкаўскіх бескантактных картак запрацуе на трамвайным маршруце нумар 6, які злучае Серабранку ды Зялёны Луг. Прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі падаў электронную дэкларацыю аб даходах, якую апублікавала Нацыянальная агенцыя па папярэджанні карупцыі. Апрача $600 000 на рахунках, у сужэнцаў Зеленскіх ёсць дом плошчаю 353 квадратныя метры ў Кіеўскай вобласці, 3 кватэры ў Кіеве, 1 у Вялікай Брытаніі, другая яшчэ ў Нямецчыне і ў Італіі. Таксама у Зеленскага жонка ёсць аб'екты ў Грузіі. Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Нагадаю, вечарам 16 траўня у Магілёве было знойдзена цела лейтенанта міліцыі Евгена Потаповича. Перад сваім, як сцвярджае зараз следчы камітэт, суіцыдам, інспектар у вайберам даслаў сваім калегам паведамленне, маўляў, яго схапілі і пасадзілі у чорную Волгу трое цыган. І вось па выніках смерць, што прывяло да затрыманняў масавых каля 50 чалавек цыганаў у мікрараёне, адным з мікрараёнаў Магілёва. Мы ўжо пагаварылі вось з Валентинам Стефановичам на тэму таго, якія былі падчас вот гэтых затрыманняў парушэнні беларускіх законаў. Калі браць вышэй, вот, спадар Олег, калі казаць пра правы чалавека, вось тут нешта было парушана ці не? Ці можа быць сапраўды, вот як нам скажуць зараз, што это праходзілі такія вось, ну я не знаю, там аператыўна-следчыя дзеянні, і вось такая была просто неабходнасць так вот затрымаць людзей. Ну, я б не разводзіў правы чалавека з заканадаўствам беларускім. Ну, в сэнсе, заканадаўства таксама павінна грунтавацца на правах чалавека і адлюстроўваць іх. І ў пэўным сэнсе, як бы, наше заканадаўства збольшага гэта так і адпавядае. Іншая штука, як там выконваецца. Но тое, што казаў Валентин, это якраз у поўнай меры адпавядае і патрабаванням міжнародных стандартаў у сферы правоў чалавека. Яны якраз вельмі падрабязныя і дакладныя ў адносінах да пазбаўлення волі, нават частковага, нават часовага, вось там у сувязі з падазреннямі, у сувязі з магчымасцямі допытаў. Я б толькі дадаў, што вот гэты фактор этнічны дабаўляе як бы дыскрымінацыйных логікі парушэння дыскрымінацыйных правілаў, ці антыдыскрымінацыйных, хутчэй будзе правільна сказаць, правілаў. І такім чынам, ну, як бы яшчэ больш сведчыць аб больш сур'ёзнай глыбіні праблемы, таму што тут і парушэнне фармальных працэдур пазбаўлення волі і вось такіх
працы з гэтымі людзьмі, которых затрымалі, відавочна, мы нават пакуль не маем як бы там дакладнага апісання, тым больш улічваючы, што людзі выйшлі на волю і рады, што вырваліся, і не дужа схільны падрабязна расказваць. Там, я думаю, што некаторыя расказвалі, але далёка не ўсе. Вось. А вот гэты дыскрымінацыйны момант, на яго часта не зважаюць, а ён у этой сітуацыі, конечно, вельмі важны. Дарэчы, як правильно сказаў гаспадар Олег, шмат хто пасля выхаду на волю з ізалятара не хоча асабліва расказваць, што там і як было. Тым не менш, я чуў, чытаў пра тое, што калі іх затрымлівалі, то білі прыкладамі, кагосьці нават нібыта білі там у пастарунку міліцэйскім. Сцвярджаць, што білі ці не, можна толькі вось на падставе, калі чалавек звярнуўся ў паліклініку, яму далі даведку і гэтак далей. Тым не менш, вось самі факты, самі словы вот пра гэта, яны павінны пра нешта казаць. Вот гэта звычайная такая практыка беларускай міліцыі так дзейнічаць падчас нейкіх затрыманняў. Вот я памятаю, як былі затрыманні ў офісе «Вясны», ці ўсё ж такі гэта парушэнне, бо дзейнічаюць сілавыя структуры, вось так яны затрымліваюць. Зноўку ж трэба вяртацца да дзеючага заканадаўства. Як правильно адзначыў Олег, шмат чым у нас грунтуецца на міжнародных нормах, і парядак прымянення фізічнай сілы і спецсродкаў ён рэгламентаваны законам аб органах внутренних спраў. Там апісаны ўсе выпадкі яго прымянення. То есть яго немагчыма прымяняць просто так. Я б сказаў, што, на жаль, нашы праваахоўныя органы грашаць тым, што прымяняюць неабгрунтавана фізічную сілу якраз такі пры затрыманнях. То есть, калі чалавек не аказвае супраціву, не аказвае непадпарадкавання дзеянням, патрабаванням супрацоўнікаў міліцыі, а так, на ўсялякі выпадак. Для профілактыкі. Для профілактыкі, да. І потом, калі ты пачынаеш з імі казаць, што вы чалавека збілі, там, так это ж пры затрыманні. Это лічыцца, што это у парадку рэчаў, да. Вось. І я мяркую, што, канешне, все гэтыя факты, якія некаторыя людзі ўжо агучваюць ананімна, без указання прозвішчаў, яны сведчаць аб прымяненні жорсткага бесчалавечнага паходжання, катаванняў, скажем так, дачынення да гэтых людзей. Но тут я б сказаў, што нічога дзіўнага няма, што людзі баяцца пісаць скаргі, абскаржваць ад свайго імя штосьці, даваць нейкія сведчанні публічныя, называючы свае прозвішчы. Бо это ўразлівая група. Это ўразлівая група, ёсць ўразлівая група. Яны апасаюцца, што яны зробяць толькі горш. І што дзяржава не будзе за іх заступацца, што дзяржава не прыме ніякіх мераў для абароны іхніх парушаных правоў. Дарэчы, я калі запрашаў вас на эфір і сказаў тэму, вы прынеслі адмысловы нейкі бюлетэнь з сабой. Я так разумею, што гэта нешта на тэму, што міжнароднае права кажа пра цыганоў, стаўленне да іх. І вот ці парушаны былі нейкія міжнародныя, можа быць, стандарты падчас гэтых падзеяў? Па-першае, тое, што гэта праблема старая, гэта як бы факт такі вядомы, і прафіліраванне па нацыянальнай прыкмеце, яно натуральна з'яўляецца па адной з праяў дыскрымінацыі, пра якую Олег толькі што казаў. І гэта, власна кажучы, не бюлетэнь, гэта в такім выглядзе аформленыя рэкамендацыі Камітэта па правах чалавека ААН, якія былі зроблены недавно па выніках слуханняў 5-га перыядычнага агляду Беларусі аб выкананні пакта пра грамадзянскіх палітычных правах, які быў у кастрычніку мінулага году. І тут акурат ёсць у раздзеле дыскрымінацыі тут пункты дыскрымінацыі Рома. І тут дзяржаве нашай рэкамендуе КПЧ прыняць дзейсныя меры для рашэння праблемы дыскрымінацыі Рома, а таксама для барацьбы з распальваннем нянавісці да іх і выкараненнем расавага прафіліравання з боку праваахоўных органаў, а ў прыватнасці шляхам арганізацыі абавязкова прафесійнай падрыхтоўкі па такім тэмам, як барацьба са злачыннасцю на глебе нянавісці і недапушчэнне этнічнага прафіліравання. То есть все пра тое, што адбылося, власна кажучы, не так даўно ў Магілёве, пра гэта якраз Камітэт па правах чалавека і гаворыць. І кажа уладам нашым не дапускаць такіх праяваў. Але нашы ўлады робяць троху па-іншаму, на жаль. Дарэчы, вось нам тут задаюць пытанне, некалькі. Па-першае, можа быць такое, крыху дапаможаце разабрацца, таму што ААН называе, вы зараз чыталі гэты дакумент, дзе рэкамендацыі Бдзіпчы,
іх людзей гэтай нацыянальнасці называюць рома. У нас у Беларусі прывыклі іх называць цыганы. Вот все ж таки, як правільна, як крыўдзіць, не крыўдзіць, ці можа быць у адпаведнасці з нейкімі там нормамі, як правільна казаць? Ну, ввогуле сама назва народа рома, ну, яны самі сабе так называюць. І тут вельмі шмат што залежыць ад кантэкста, таму што шмат якіх мовах, тым ліку славянскіх, слова цыган носіць негатыўны кантэкст. Ну, у прыватнасці ў сербскай, я ўж не ведаю як іншых. Што тычыцца Беларусі, то, в прынцыпе, у нас слова цыган нейкага негатыўного кантэкста асабліва такога не нясе. Я ведаю, што арганізацыі зарэгістраваны афіцыйна нацыянальных меншасцяў, яны як бы маюць в назве цыганскае слова цыган, цыганскае. Таму, в прынцыпе, я мяркую, што у нас дапушчальна гэта слова ўжываць. Хаця, канешне, заўсёды трэба заходзіць з таго, што прымаюць якасці саманазова самі прадстаўнікі нацыянальнай групы. То есть, калі яны лічаць, што это назоў для іх абразлівы, то, конечно, яго лепей не ўжываць. Ну, я тут з Валентином цалкам згоден. Просто по беларускай сітуацыі атрымліваецца так, што людзі гэтай народнасці самі сябе называюць цыганамі. І яны ж з розных сем'яў, з розных групаў паходзяць. Вот, напрыклад, калі в Украіне вы будете ўжываць слово цыган, то там пакрыўдзяцца. І там гэта будзе адназначна ўспрынята вельмі негатыўна. Вось. А у нас яны самі называюць, я не сутыкаўся, вот, працуючы з імі, я ні разу не сутыкаўся, каб гэта іх нейкім чынам непакоіла і крыўдзіліся. Вось. Хаця, конечно, калі вот, ужываць у нейкіх афіцыйных дакументах, там все-таки рэкамендаваў бы, конечно, назву. Да, назву больш правільную і агульную такую, як рома. Ну, тут можа быць прыкладам з габраямі, дзе, в прынцыпе, слова жытае, но ў беларускай мове это не мела першапачаткова негатыўнай канатацыі, але ў звязку з яго ўжываннем у расійскай імперіі в абсалютна негатыўнай кантэксце, то зараз это так бы ніхто не ўжывае, таму што это, ну, это абразлівае слово, як ўжываюць там еўрэі альбо габраі в беларускай мове, ёсць еще такое слово. Ну, вернемся да сітуацыі ў Магілёве. Затрыманні ўсё ж таки прайшлі. Як мы высветлілі, прайшлі яны незаконна з усіх пунктаў гледжання. Людзей адпусцілі. Не ведаю, са складаннем нейкіх пратаколаў, без складання пратаколаў. Тым не менш, атрымліваецца, вот тыя, хто ні пры чым увогуле, а вот так вот сярод начы быў затрыманы, вывезены ў пастарунак, потым змешчаны ў ізалятары, потым вызвалены. Прабачэнні нейкія павінны быць? Вот чакаць іх ці не? Ну, я б сказаў, што гэта сітуацыя ўвогуле нарадзіла шмат пытанняў і шмат выклікаў, на которые трэба і грамадству, і сістэме, прававой сістэме шукаць адказы. Па-першае, гэта пацверджанне таго, што існуе гэта прафіліраванне. Этнічнае прафіліраванне, і з гэтым трэба змагацца, бо яно неэфектыўнае, шкоднае, парушае правы людзей. З аднаго боку парушае правы, з другога боку яно не стварае, як мы бачым на гэтым прыкладзе, яно не стварае неабходных для грамадства інструментаў абароны. Вот гэта маніпуляцыя, насамрэч, абароны. Гэта падмена паняццяў, і яно не карысна для грамадства. І кожнаму асобнаму чалавеку шкодна, і грамадству ў цэлым яно не дапамагае абараняцца. Гэта трэба дакладна ўсведамляць. Па-другое, мы бачым праблему, што мы як бы забылі зараз, пакуль не гаворым про то, што чалавек у міліцэйскай форме, который меў табельную зброю, пакончыў жыццё самагубствам, і пры гэтым таксама звяртаўся да этой тэмы цыганоў. Гэта сведчанне нездаровага стаўлення ўнутры сістэмы. І сам факт, што чалавек працаваў, праходзіў нейкія відавочна псіхалагічныя тэсты, працаваў у сваім калектыве, яшчэ раз кажу, меў табельную зброю, і пры гэтым узяў і застрэліўся, як версія зараз. І ще раней меў суіцыдальныя. Да, і меў суіцыдальныя такія выказванні, і нічога ніхто з ім не працаваў. Гэта як бы таксама, на маю думку, трэба з гэтым
ну, подумать про милицейской системе, подумать про працу со своими супрацоўнікамі, іх нейкую псіхалагічную абарону, праверку, бо насамрэч люди працуюць у складанай сітуацыі, у складаных умовах, адказнасці і так далей. Важна, каб была адэкватная з імі і дапамога, і адэкватная праца з боку спецыялістаў. Вось. Ну и третье, конечно, это конкретные люди, которые потерпели в этой ситуации, и это отказанность державы принять заходы. Одна справа – это кто потерпел, другая справа, там, коли кто гэтым мае нейкую вину тым, что это рабілася. Вось. И тут это выклик для ўсёй правовой системы зрабіць адпаведныя з гэтага высновы і наступствы. І, канешне, самае неразумнае будзе гэта адно парушэнне хаваць іншым і рабіць выгляд, што нічого не адбылося, мы тут сотню хуліганаў прыцягнулі да адказнасці, ці падтрымалі і выпусцілі, не прыцягнуўшы да адказнасці. Все на адной нацыянальнасці. Да, і тое дрэнна. Вось. Ну і рабіць з гэтага трошкі такія больш сістэмныя таксама высновы трэба. Вось, дарэчы, пытанне, якое я хацеў задаць асобна, спадар Олег яго крыху закрануў, тым не менш, можа быць, больш падрабязна хацелася б, вот, Валентин, ваше меркаванне пачуць. Ці варта ўсё ж, ці чакаць, што будзе праведзена нейкая праверка, ці ўнутры там службовая, ці пракурорская праверка, высветляць, хто даў загад зладзіць вось гэтае масавае затрыманне і прыцягнуць да адказнасці, калі ўсё ж таки, вот, як вы кажаце, столькі законаў было парушана. Ну, хацелася б верыць, што хаця б не публічны нейкі разбор этой сітуацыі будзе ўсё ж такі, і будзе высвятляцца вось гэтае пытанне, таму што я тут пагаджуся, што это сапраўды выклік сур'ёзны для праваахоўнай сістэмы і для ўлады ў цэлым. Таму што тут вельмі важная была б роля і мясцовых органаў улады, і не толькі мясцовых органаў улады, бо сітуацыя падагравалася вельмі хутка, і тут варта было б неяк супакаиваць людзей, казаць, што давайте праявім стрыманасць, праводзіцца следства, што злачыннасць нацыянальнасці не мае, і так далее, што ніхто не мусіць адказваць за злачынствы іншых, нават калі належаць да твоей нацыянальнасці. Беларусы ж не адказваюць за ўсе злачынствы, якія здзейснілі беларусы. Вось, але гэтага нічога мы не ўбачылі. Вось, а ўбачылі толькі вот такія масавыя затрыманні, і што ў сваю чаргу падагравала настрой і звычайных грамадзянаў, якія казалі, што, напэўна, там, а вось яны там вінаваты, давайте мы іх там, хай іх там, міліцыя іх там пашчэміць. Вось, это выклік. І, канешне, ёсць зараз ужо звароты ў органы пракуратуры, і я ведаю, што нашы калегі ў Магілёве звярталіся, і сёння Алесь Беляцкі звярнуўся да генеральнага пракурора. Но я просто апасаюся, што публічная рэакцыя будзе такая, што, маўляў, хто вы такія, што вы звяртаецеся? Вашы правы не парушаны. Вас ніхто не чапаў, як яны звычайна это робіць. Да, вось. Але, ну, хацелася б верыць, што хаця б не публічны нейкі разбор будзе, і щоб такое было не паўтаралася і было ўлічаны тыя памылкі, якія былі зробленыя. Ну вот, сапраўды, сітуацыя даволі складаная, і наколькі вот з цыганамі, з ромамі такая сітуацыя, як сказаў спадар Олег, адбывалася ўжо і па нацыянальнаму прыкмеце людзей вот канкрэтна гэтых, як кажуць у нас па-простому, шчамілі. Але я так разумею, што варта ўсё ж такі сапраўды, каб дзяржава задумалася і людзі задумаліся, таму што, як там кажуць у той прымаўцы, я маўчаў, калі прыйшлі вось за гэтым, і калі за гэтым, а потым прыйшлі і за мной. Так што ніхто не застрахаваны ў нашай сістэме. Увогуле сітуацыя паказала, наколькі хутка нават у нашым грамадстве, якое больш-менш спакойнае, можна распаліць такія вельмі страшныя рэчы. Ну і таму вось, акрамя чыста прававога элементу, про который мы уже казалі, конечно, важная частка, то, что Валя казаў, гэта праца з грамадствам і журналісты, которые выказваюць нейкую, ну, которые маюць масавую камунікацыю з грамадствам. І, конечно, пазіцыя дзяржаўных органаў па мінімізацыі вот гэтай этнічнага супрацьстаяння, распальвання такога, варта, вельмі важна, каб было зроблена. Дякую вялікі. Олег Гулак, Валентин Стефанович, Дмітрий Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.